працую у IT, у меня своя IT-компания, в этом парке высоких технологий, если это был вон. Ну, еще есть сайт, всякие проекты. Например, в 2012-2014 году мы эдуковали 400 человек программирование бесплатно. Это были свободные курсы для всех. Первые в Беларуси курсы на белорусской мове по программированию. Вот. Мы это делали при Блуир университете, нам дали помешкание, и мы запрошали усих. И, короче, там несколько годов это выкладали. Вот такие некий бэкграунд. Сегодня... Ты пока на словах расповедай зараз. Да, брат. Сегодня такая солянка некая. Презентации. Я трошки хочу расповесці, какие зараз есть у кожного, у тым ліку и вучняў, магчымасці по адукацыі у IT, асабліва у Беларусі. Потому что у нас уникальное место. Так а в чем проблема с этим? Все, уходи. Извините, кто-то. Протягивай. Протягивай. Да, ставь себе для нас, когда мы не дрываемся до нас. Презентация складана. Так. Ну, скажи, что IT это только не программисты. IT это шмат профессий, там, как не думали, что туда ходить. Это нудная праца там. Так, а IT это информационные технологии вот, и хотел менавіта распавесці про какие есть магчымасці в Беларуси. Ну, потому что я сапраўды лічу, что у Беларуси нечто неимоверная магчымасць зараз за адукацией бесплатной и свободной адукацией. Например, есть такая инициатива от Rolling Scopes. У нас есть такая компания EPAM, одна из самых великих, наверное, IT-компаний. Вот, и там хлопцы собрались и поставили себе миссию. Кликать. О, можно кликать. Да. На яким кликать? Стрелочки, правда, это. А, все, не на моим. Вот, первый вариант, который я хочу рассказать, вот это RESCHOOL. И они основываются на таких, будуются на таких принципах, что это для каждого человека независимо от его возраста и места жительства, что это бесплатно за всюду, что есть комьюнити, типа чат и опытный ментор. Зараз тисну сюди. Гэта ініціатива адбылася у 2013 годзе, якраз калі мы рабілі так само там, курсы на беларускай мове, але гэта на расійскай мове. Але тым не менш, вось з 2013 года яны пачыналі з аднаго курса. Зараз яны падраслі значна, вось у іх 250 выкладчыкаў. Выкладчыкі гэта менавіта практыкі, гэта людзі, якія працуюць 5-10 годов и хочет делиться своими ведами на достаточно профессиональном уровне. Вот сейчас мы бачим тут 9 курсов. Вот. Просто любой человек, учень, заходит сюда, выбирает некую, ну, покуль это для его наполнено слово, а я трошки подробязнее я расскажу про машинное навучание. Вот, например, тут их курс стартует утка. Скажем, подробязней. Вот. Тут можно записаться сразу. Тут написано ну, это базовые принципы. Один из принципов pay it for. Вот. Я надеюсь, что ментор зараз поделится своими ведами, научит человека. Потом этот человек здесь там реализуется. И снова прийдя в эту школу выкладать уже как ментор. Вот. То плата наперед. То, что я сказал, что может учиться каждый, независимо от возраста. Где он находится, это очень важно, потому что это онлайн. И
Это онлайн не такие, что вы просто глядите лекции и не маньяки, а зворотные сувязи. Это соправдные курсы в том плане, что у них есть час занятка, вот два вечера на тыдень. Есть выкладчик, есть обратная сувязь, то как это под час лекции это чат. И далее это... Зараз погляжу просто, как это выглядит, что я имею в виду с чатами, насколько это крутая речь. А, где вы чаты? Что-то сгубились. Сгубились вчера вечером мы. А, вот. Тут есть агульные чаты, там, например, звучно с Минска, с Могилева, с Гомеля, с Бреста, так? Там собираются все учни, потом я, наверное, нарковываюсь не только там сам курс, некие складанности делятся ведами, але и, что очень важно, после закончения курсами, они могут объединяться, створать некие проекты, делиться опытом, может кто-то нашел некую стажировку, кто-то решил организовать некий свой проект, те кто-то нашел некую працу, и это протягивает жить. И, ну, на моем опыте так само, что после неких там курсов, те некой эдукационной программы, очень важно людям дать место, где они могут стосоваться. Как бы эти связи, которые утворились на курсах, протягивали истовать и давать плен. Все это началось вот с первого курса в Минске. Зараз мы видим тут 6 стран покрытых. Это все стартануло тут, вот, в Беларуси. И зараз это, напевно, одна из самых якостных, адекватных, практичних програм і безплатних. Просто цудовно. Наприклад, там на популярні курси там по веб-програмуванню у Мінську там записується коля 500 чоловік на курс. Курс тягнеться 9 місяців, наскільки я пам'ятаю. Ну, спочатку там це перша, якби, перша секція там 3 місяці, 500 чоловік в цій секції, більш таким свободном формате, потом люди некие отсеиваются. В вынику при конце года у людей есть рейтинг. Ну, например, там 500 мест в рейтингу. Я складываю с того, как вы сделали хатние задания, как вы там презентовали ваш проект. И проводность веб-распроцовки, первые 60 человек рейтингу, их берут сразу на стажировку в компании. Там, вот. Это просто невероятно, потому что тебе навык не варто там. Ты можешь не поступать, может быть, в университет, например, а у тебя есть некий час, ты пришел, отримал суперсучасные веды и специальность, просто добро робишь задание, и ты попадаешь уже, например, на працу. Я не ведаю, в какой стране есть такие машинности, соправды. Что если старались робить такое у Индии, але там совсем меньше уровень, там некие платные курсы, там знайти працу просто супер складано, а тут все как бы на талерочке вам принесли, просто користайтесь. Все посылочки я заховаю, и они тут есть. Вот. Я спинился на одном из курсов, по машинному обучению, кто-то тебе дает термин машинное обучение, так? Нет? Это все так смешно. А штучный интеллект? Штучный интеллект, так. А, ну, вот добро. Тогда будем использовать штучный интеллект. Машинное обучение – это подход, что мы научаем сначала машину, то компьютер, некую программу, так ее научаем, а потом она может действовать так, как мы ее научили. И я хотел пройтись трохи по сферах применения в сучасности штучного этого интеллекта и подходов машинного научания.
Вот, то, как я до чего. Вот мы заходим на эту сторонку, выбираем себе курс, записываемся, проходим курс и смотрим, что мы можем робить с гэтымі ветками, так? Эти все. Я зараз покажу трошечки відео, якія вось гэты навучаныя праграмы, то штучны інтэлект, што які ў яго ёсць здольнасці сёння. Ось, наприклад, першая. Пробачте, тут, напевно, мені YouTube трошки з реклами треба потривати. Что отбывается про концерт. Ребята научили это штучный интеллект тому, что повесили на себе датчики и ходят по комнате просто. Датчики с личностью, все руки денег находятся и показывают это программе. Вот. То есть программа ваша целиком, как человек ходит по этому покойчику. А еще программа записывает все руки, которые идут от этого человека. Там, ну, вот мы схипаем, там, что-то чувать. Ну, у меня это все руки, как вот человек рухается. Вот, и показывается ему шмат таких прикладов, как человек ходит. И программа запоминает, что, например, вот некий такой рух, это значит, что человек там пошел улево. Программа отчувает, что гук трохи стал мощнее, значит, он ближе. Гук стал тише, значит, и он далее. Потому что программа излечивает гук вельми якостный, как мы там чуем. А я на весь прав спектр чую вельми отчувание есть доступ до этих данных по гуку миновито, так? И она научается глядеть таких, когда там 100 тысяч, 200 тысяч, 300 тысяч прикладов разных, как человек ходит. Вот. А потом для этой программы берут и снимают все датчики. То есть я набачила все эти датчики, а зараз и она становится слепая. А ей остается, что гук, так? И она, когда обучалась, я наведала, что такие гук, и она бачит, что бывает в этой гук. Вот. Ну, потому что издатчик просто передает там. И она зарабилась слепая, а люди продолжают ходить. И программа по этим гукам соотносит то, что она научилась, и целиком показывает рухи людей. Что это значит для нас, что она глядит просто про стену. То бок, мы просто ставим микрофон по хочу. Сиза по кочку, неважно где, и, например, там некая камера на зрение, человек может глядеть вот такие вот видео, ну, например, там некая беспекость, что за угодно. И глядеть в темноту, человек может глядеть просто по темру, а человек может глядеть просто про стену, уявите, вот вы там опрунаете окуляры, и вы просто бачите все про стену. Ось. Зараз просто як це візуалізується, це їх перше. А в цікаті за простіни можна глядіти вже. Ось цей екран, це так, як бачить сліпа програма, то так, як можуть бачити ви, просто глядя там, ну, окулярні які ці. Ось наступний підход, вони кажуть про що вони вчать програму вже створити скелет чоловіка, то бок вона розпознає не тільки вже рухи, вона вже розпознає рост, костки чоловіка і мікрорухи. Наприклад, це наступний шаг там пальці хтось там розжав, чи щось маленький рух,
і гэта будзе ўжо адлюстроўвацца далей, надбудоўвацца над гэтым, і будзе бачка пра дэталізацыя. І сам прынцып вось гэта працы штучнага інтэлекта, ты ці як уже можаш прасці машыннага навучання, што мы спачатку вучым, то паказалі рухі, паказалі гукі, потым адно прыбіраем, так, і даем алгарытм праграме самой уже. Ну, бываюць гэтага нейкія казусы, бываюць не так, як разумець чалавек. Наступны прыклад, гэта Google распрацаваў свайго дапаможніка. Вось, таксама праглядзім відэа, тут зараз кароценькі ўсякі. Ось, вы зайшлі там у свой телефон, зайшлі ў календар і напісалі, што календары, ці сказалі просто ў свайму телефону, запішы мене, калі ласка, на стрыжку, на завтра, на 2 гадзіны. Всё, і забылі пра гэта. І далі за вас компьютер, по телефону, парикмахерскую, і дамаўляецца сам з чалавекам, што вас трэба запісаць. І вось гэта прыклад телефонуе праграма сапраўднаму чалавеку парикмахерскую без падрыхтоўкі нейкай. Ну, там просто чалавек нават можа не ведаць, што ён размаўляе з нейкім роботам. Вы бачыце, яна нават на калі запісаць? Адказвае гэта ўсё робот. Тут мы пабачым насамрэч вельмі шмат магчымасцяў такіх. Па-першае, ну, вось гэта весь тэкст, што кажа робот, ён сам яго прыдумляе. Ён сам, па-першае, распазнае, што чалавек кажа. І там можа быць нешта кастомнае такое зусім. Я, на жаль, не знайшоў на расійскай наступны прыклад з рэстаранам, але там прям чалавек не разумее, што ад яго хочуць. Там вельмі шумна, занята, афісантка блытаецца. Вось, а робот ўсё гэта разумее, настойвае на сваё, спрабуе рознымі пытаннямі дайсці і цалкам эмулюе голас чалавека, так? То бок, страшна жыць, в сэнсе, хутка будзем не ведаць, з кім размаўляем. Вось. Ну і вось гэта дасягненне, такая, як бы, можа быць дробязь там, што патэлефанаваць паркмахерскую, але наколькі колькі гэта сэканоміць людзям часу, колькі гэта... прывядзе нас у нейкі зусім іншы свет. Вось. А яшчэ адна там, напрыклад, функцыя, якая зараз... Я не ведаю, як вы. Там людзі не вельмі любяць, маладыя людзі, ўжо камунікаваць па телефону голасам, гэта неяк стрэсова там ці што. І адна з функцій таксама будзе гэтага Google Duplex, што калі вам хтось тэлефануе, у Беларусі актуальны незнаёмы нумар, то спачатку адказвае
дапаможнік пытаецца, хто гэта, па якой справе, типу ваша асабістая сістэма, і потым можа быць дапускае да хазяіна. Вось. Наступны мой самы любімы прыклад. Гэтакі прыклады такі трохі, я стараўся падабраць, каб яны былі візуальным, можа такі кічна, каб уражлівы, можа быць. Зразумела, што сфера там вельмі шырокае прымяненне, ад сур'ёзных там фінансавых дыагностыкі, хваробу і так далі, і так далі. Вось, але я просто паказваю такі зверху рэчы. Напрыклад, як штучны інтэлект зразумеў малюнак натуры чалавека. Вось. Тут, на жаль, няма відэа. Вось я адкрываю твітэр адразу на Робі Барретта. Яму было 19 гадоў. І ён усё гуляўся з гэтымі штучнымі інтэлектамі. Давай так, паспрабуем. Што ён зрабіў? Ён вырашыў навучыць штучнага інтэлекта, навучыць вось гэту праграму не чалавекам, як у прыкладзе з гэтым датчыкамі. Мы давалі зваротную сувязь праграме. Мы паказвалі, што вось гэты рух значыць датчыкам, значыць вось гэта вось. А ён падумаў, а што калі вось гэту праграму будзе вучыць іншая праграма, і яны будуць паміж сабой канкурываць. То бок не чалавек аддае дадзены, а іншая праграма, якая канкуруе. А адну праграму я называю генератар, у яго стаіць задача намаляваць голы цела чалавека. А іншая праграма завуць дыскрымінатар. Яго задача распазнаць, ці гэта намаляваў чалавек, ці гэта намалявала вось праграма нейкая. І дыскрымінатар, і яны адно да аднаго падключылі. Вось. Дыскрымінатару, каб зразумець, што такое наогул карціна, трэба спачатку навучыць гэты дыскрымінатар. Дыскрымінатару далі доступ да 30 тысячаў карцін аголеных людзей, і ён усё вось так вось вывучае неяк. Самае дзіўнае з гэтым штучным інтэлектам, мы дакладна нават не ведаем, як гэта дакладна працуе, таму што для нас можа быць відавочны там нейкія, што на карціне няма адзення. Мы бачым гэта, нават не задумаемся, як мы разумеем, што на чалавека няма адзення, ці што гэта чалавек наогул, так? А то, што бачыць праграма, яна бачыць як бы малюнок нейкі, яна бачыць, што вось гэта такі колер, гэта такі колер. Яна бачыць нейкі залежнасці змены каляроў, што тут нейкае праходзе, вось тут адзін колер, а па гэтых каардынатах чамусь іншы. Можа быць, яна распазнае гэта як нейкая мяжа. То бок, як яна зразумеецца, гэта нікому не вядома, таму што мы ёй даем шмат. Вось графіку мы і даем, а далей сама разбірайся. А для праграмы графіка гэта значыць, што яна ведае кожную пазіцію і колер клеткі. Вось. І дыскрымінатар, калі глядзеў карціны, яму давалі, калі яго навучалі сапраўдную карціну з мастака і карціну, якую намалявала праграма. І ён ведаў, гэта карціна з мастака, а гэта праграма. І так і вучылася, так. Мастака нейкія асаблівасці запамінаў, і з праграмы нейкі запамінаў. І самым эфектыўным, ён там паглядзеў каля мільёнаў разоў гэтыя вось 30 тысяч карцін, рэальна. І дыскрымінатар вырашыў, што самае хітра будзе распазнаць сапраўдную карціну ці не, гэта па складках тлушчу, і як адмалёўваецца пуп чалавека, вось. І забыў на беларускі саскі чалавека, вось. І ён сфокусаваўся на гэтых рэчах, таму што яны такія вельмі прав унікальныя, вось. І так атрымалася, што наш генератар падсовывал яму падобныя карціны, падсовывал. І потым, і ўсё гэты дыскрымінатар яго кажа, не, ты гэта не чалавек. Малёва, гэта не чалавек.
И программа вучиться, и такой раз, и не почав попадать, не випадково може бути зусім. Щось намалював, і дискримінатор сказав, во, ось гэта чоловік малював. І он такой, ого, значить я попав. І начав гэту тему качати, ось. І у виніку, і он, ось гэта тое, що намалював генератор, гэта і гэта тое, що як ён зрозумів натуру чоловіка, то бо гэта чоловік, і гэта 100% трапляння для гэтага дискримінатора, тому що тут все ідеально з боку дискримінатора. Ось ми його навчили, ось. Ну, для чоловіка все понятно, ось тобі 30 тисяч картин, ну, вчися. Ось я навчився, і гэта цілком валідна картина, те, що намалював генератор, і адукація скончилася, все. Генератор перемог, я навчився намалювати людей. І отримався такий арт, некоторые там картины уже продаются за 400 тысяч долларов, продаются картины, которые малюются машинам. Ось. И вот такие страшные, страшные. С одного боку страшные картины, а с другого абсолютно уникальные вещи. Ось. Отбылись. Ось. Хлопцы 19 годов там просто... Не треба быть неким вученым, как это сделать, это просто гульня с загружающим 30 тысяч картин и гляди, что там отбылось. Ну и вядома, что никто не мог предсказать, что так зреагує машина. Тому, коли мы в своем человеческом ментальности даем машине некие задания, нема никаких гарантий, что она зрозумее это так, как разумеем мы. Вот. І той ж самий, наприклад, там іншу машину вчили розпознавати здимки з космосу. Я не пам'ятаю, яка була прикладна задача. Може бути, що там фоткують з космосу, там не така крута якість, і треба машині ось домалювати. Гэты фотоздымок, щоб був просто перфект. І той ж самий, дві системи, гэта вельмі ефективне навчання, один штучний інтелект вучить іншого штучного інтелекту. І все. Наприклад, у штучного інтелекту, який наставник, у якого є здимок такий великий, древній якості, і здимок, наприклад, коли вже перефоткали прям близько, супер детальово. А у той програмки, яка вучиться, у неї так само, це є два здимки, і вона вчиться, потім у неї прибирають, потім їй дають стільки здимок з космосу, і вона сама спробує їх вже деталізувати. А наш наставник, який прибирає завдання цього алгоритму, каже, наскільки добре ти розпознав, і старається ось цей бал повисити, ну, якість цього повисити. І так само, цей генератор все старався, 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 і якось там росла, не пам'ятаю, ну, там 90%, 91%, і потім після нікої ітерації, там, мільйони, тому що це все швидко відбувається, так, вчені глядять, докладні просто програмісти ці, 100% попадання, 100%, 100%, 100%, різкий нікий скачок. Почали розбиратися, думали, там, не веду, який місяць, як так, тому що здимок так собі, той ж самий здимок. І потім, не веду про який час, вони зауважили, що цей генератор сам незаметно для наставників вписує метку, помічає здимок, робить собі шпаргалку, закладує у цю оригінальну, зміняє оригінальну картину, кудись цей краш код, і потім просто суодносить. Тобто він сам собі поклав підказку, ніхто її не бачив, і розпознає такі вже, ось, це моя подказка, і просто читає подказку і каже, ось це картина. Ну, малюнок, щось це от. Ну, сам принцип, знову ж, чоловік вчить, а у нашій моралі, так, наша машина підманює. Хоча машина зробила те, що треба, і вона зробила завдання так, як їй сказали. І отримала 100% вирі. Можна задавати питання по цілепі у Мартина Концепції? Не вірю, я перший раз розповідаю про щось таке. Час, конечно, обмежеванный.
тогда, ну давайте. Ну, больше цікаво, ну, мені подивитися на те, як ви з боку IT ставитеся, ну, не як до будучої адукації, тобто ви розповіли про, ну, таку будучу людство, мабуть. А як ви лічите, ось коли можна прийти у висококласне IT без вищої адукації, наприклад? Ти там у 10 класі почав цей курс, у 11 скінчив, після школи прийшов працювати у умовній ПАМ. Як ви лічите, це заб'є вищою адукацію чи ні? І чи є сенс у вищої адукації для айтішників? Складане питання. Заб'є чи ні? У любому випадку це буде натурально. Те, що натурально, це добре. Це якби у вас є якась конкуренція, то, що живе, воно виживає, то, що є воно мертве, воно. Тобто, як буде, ну, так буде. Як, зараз бачите, як адаптується класична адукація. Я думаю, кожен чоловік свій запит. Все ж таки фундаментальні віди і ось ці віди на курсах, це непорівнальні речі. І мені здається, це запит чоловіка, так, як у нас. У інтернеті шмат глядять там роликів по 20 секунд зараз у TikTok, а яка частка людей глядять там великі артикули, розбираються у темі, отримують свій узровень там асолоди чи реалізації, чи кайфу від цього, так, це, ось мені здається, те ж саме. Тобто, я не віду, я тут є ще відео, де ми про це все кажемо. Я абсолютно супраць йти працювати у 10 класі. Ось. І наогул, це той час, безпечний час, коли ви можете просто створати і не паритися про гэтыя грошы. Ось. І но адказане питання, ці можна так? Коли так, у вас ось необхідність, ви можете йти ось на гэты курс, прослухати полгоди. І йти працювати. У мене працюють ось два чоловіка по 17 років. Тобто вони ось повчилися літерально півгоди. І ось йому 17 років. Не те, що там вибітні які генії. Це я взяв один радіотехнічний коледж. Ось, я проводжу з умови, там узровень віду, ну, значно. Чим краще молоді, тим вони просто, я не веду, у наші роки, коротше, ми такої, може бути, про 3 роки максимум могли, ось мінімум, розповісти те, що люди зараз кажуть після 6 місяців. Ось. Просто, а ти кому крику за 40? Ви так само з'являється? Ну, ось ми робили цей курс, у нас був від 11 до 55 людей вкладали. Наприклад, вчились, вчились, просто приходили, що з цих розповістися. Є такий знакомитий білоруський так само проєкт 80 Days. Це такий ось сервіс, ви коли хочете кудись полетіти, але вже не актуально, але там, наприклад, у Рим, ви вбиваєте Мінськ-Рим, і він вам робить маршрут там Мінськ-Прага, Берлін-Рим. Некі дані вільмі. Нестандартные перелеты шукают так самым штучный интеллект, які б вы николи не ввели, але так отрывается тоней и цікавей. Вось, и вось гэтые люди, например, яны наймаюць людей только после 35 годов. Вось у них строго просто, ну, тепло. Не, 30 вельми молодые. Потому что яны лишат, их практика показала, что это значно стабильнее, это предказальнее, это просто... У моем выпадку, ось, я в восторге был, там, я 6 человек, 17 годов працавал, я працавал 3 дни, я хоть что-то стрельнуло, там, в голове, я пошел, ай, скажу, не. Ось. Тому, але я думаю, что, на жаль, в Беларуси все ж таки эйджизм и дискриминация існує. Ну, коли, ось так, мы берем среднюю некую у IT речь. Ось. Ми по нього ганяємо, Тетяна, ми тут настроюємо. А, настроюємо. Що я думаю, там Тетяна? Скажіть, будь ласка, ось ви там машинний інтелект, там, є ще що, а ці не буде так, що ось цей інтелект, і він просто замістить чоловіка, і ми просто будемо поза справами всіми.
Ну, все ж таки, я бы там не было. Человек не может. Коли терминатор прийти, вот это значит. Да, ну не, ну саправды, человек не может, его не в силах проглядеть там 30 тысяч картин и их проанализовать, правда? Конечно. Это, ну, не для нашего, ну, нам это не характерно. Вы не боитесь, что решт мы будем просто поза бортом? Что машина умнее нас. Да. І все. Так яна і умнее нас у тих справах, які дзе ми, ну, то бок з якім керуваць нема сэнсу. Я не ведаю, тут вот гіпотэзы там шмат фантастаў усё напісалі пра гэта ўжо. Але ну так, калі мы, можа быць, возьмем нейкае прадпрыемства ў Нямеччыне і паглядзім колькасць людзей занятых на гэтым прадпрыемстве, там же не ведаю Мерседес, там, дзе гэты труд чалавека каштуе вельмі шмат, гэта вельмі дорага. Гэта ў нас у Беларусі унікальна, што можна там трымаць столькі да чалавек. І паглядзім менавіта, які труд робяць гэтыя людзі. І тое, што там, дзе закрываюцца нейкія класічныя магчымасці, я не ведаю, ну там вось на заводзе нешта са станком рабіць, гэта ўжо робіцца автоматычна, там і адкрываюцца новыя як бы прафесіі, новыя прыкладанні чалавека. Так, то бок. Там уже на заводе человек, и он наладживает этот самый алгоритм, сам программу и сочит, как бы все было добро, подкидывая ей некие там правила, так, настраивая. То, ну, мое понимание, там, где зачиняется, просто отчиняется то, что у человека все-таки остается уникальное, это его машины створать, так, вот. Так. Ну, да, вы говорили все, что IT не только программист, а мы пока что мы говорим больше про программирование, как инженеринг. Что еще, ну, как еще можно убудоваться в эту IT-структуру, окремя, ну, программирования, собственно. Что запад на что еще есть с боку информационных технологий? У меня просто еще одно видео про машинное программирование, моя любимая. Так, ну, можна так, не знаю, в чому. Ось тут є статистика, ось тільки 36% спеціалістів IT займається написанням коду. Тобто 36% – це менше за половину, так? А остатнє – це гуманітарні професії. Ось тут є посилочка, ви натискаєте. Чым прикольныя гэтыя курсы всякі там па IT, тым што яны адражаюцца дастатковым імгненна патрэб практычна патрэбу рынку. Так, калі адукацыя перабудоўваецца так з інерцыі нейкай вялікай, то курсы гэта заўсёды тое, што на што ёсць попыт, яны як бы адражае. Вось. І тут вы можаце прайсці профориентационны тест. І поглядзець, хто ви ось у IT. Так. Ну, то бок там шмат спеціальностей, ну, знову ж, 36 – це тільки програмісти. Шмат там… Я задам питання. Як ти лічиш, от наставники, особливо в регіонах, вони ж займаються профорієнтуванням. Не больше не батьки обирають професію, а наставники підказують. Ага. Як наставник може зрозуміти, що цей мальчик та дівчинка може бути HR-ом там, в IT-сфері, не тільки програмуватися, а, ну, як… Може зрозуміти наставник, подумати, що потенціал у цього хлопчика є дівчини пойти в IT, бо IT – це не тільки програмування. Ну, і твоє просто міркування, як так можна? Можна ли як-то так наперед учити? Ну, наставники ж відують, хто такі біологи, хто такі там, хіміки, вони підказують. Дітя, Вася, ну, мені здається, треба самому пройти тест. Потім, наставник завжди близько з вучнем бачить які якості, ці добрий чоловік комунікації, ці добрий йон, коли він сам сидить. І то, що треба наставнику, це суадністі, що значить добра комунікація, що це значить за професія. Ось. То бок. А може бути простий посил, який фільм, там документальний, що таке IT, що це не тільки програмування, що тата. Наставник, ну, розумів, що так само. Я там всі думаю, що тут програма. Ну, сука, Женя, ну, от є СТС, тут проходимо. І все. Я чому... Все, на камеру всіх зарків всіх годин бачили проходити. Ось, наприклад, ми відкриваємо, так, курси, які є. Наприклад, technical writing, це там
О, тут так і написано, бачите, гуманітарна дисципліна в IT-справах. Ось, і глядім, ось написано. Тільки одна супроти, там було десятку суки. Тут різний вес просто. Програмування — це горизонтальне там. Таке мов програмування. Всякі булші. А тут такі груповані речі. Ну, тобто, бізнес-аналіз — не один бізнес-аналіз. Але насамперед, вага секції, ось, бізнес-аналіз і програмування, ну, все супостоїмо. Може, пропустимо для подлітків. Є для школьників, коли та спасли кабінеція про те, що... Що є ось у презентації? Я просто не далі скончусь. Ні, будь-я не виганяю, настроєна тут. Додатково треба кожен рівень. У нас є ще 5-7 хвилин за сам речі. Бо здобу ж, діти живуть в регіонах, регенерація. Ладно, давайте. Коли не співалися, відбувається, що є потенціал, там можна стати вот. Можна питання? Конечно, конечно. Роман, ну ось справа в тим, що я вже сутикнулася у мене у колег, яны не смогли далей протягивать свою працу наставницкую, потому что у нас самое больное место – это наши связки. И мы вельми часто, уже после 40, мы губляем голос, и приходится не к себе кудысти девать. И это, саправды, после 40 – это великая проблема. Ці все ж таки у нас є шанец знайти себе ось у гэтым. Скажите, ці є ще некая сподівка, що ми, ну, хоч тут знайдемо собі місце? Тетяна, Стівен Хокінг розмовляв до 70 з нічого року. Ні, ну, може, я не розмовляв, але я навіть приходжу після тижня праці з заменами, я вже розумію, що мені не хопить надовго. Тому это життєве таке питання, тому що вже три чоловіки, ось моїх колег, просто пішли за школу. І пішли вже після 40, коли знайти ніяку працю достатково складно. Да, це тяжело, но... Это вельми психологічно тяжко. Ось у гэтым узросте, коли ще можеш і хочеш, просто любимую справу згубить. Ось є некое такое у нас шанец, так сказать. Ти в гэтым плане себе не шукаць. Тяжко. Не, не тяжко. Зараз. Теоретично. Тут якби все побудовано на інтернаціональних дітях. Тобто, якби дискримінація по узросту, вона існує, але вона не істотна настільки, як вона просто зачиняла двери. Сенс у тим, що веды інтернаціональні, що як тільки ви отримаєте навик, справжній навик, то нікого вже не хвилює ваш узрост. І веды навик, чому веды все в IT існує, він інтернаціональний. Тобто ми там бухгалтерію вучимо там законодавство Білорусі, яке вельми вузько нас. Коли ми вучимо там бізнес-аналіз, що завгодно, гуманітарну вузько, ми там глядели, все, це веды, які актуальні у Бельгії, актуальні у США, актуальні повсюль. І нікого особливо так не хвалює, по-перше, узрост. Головне, ваші веды і ваш навык виконувати задачі. Так, гэта? І зараз знову весь мир працює видалено, так? Тому ми просто заходимо, я вас тут так само поставив на цю тему посилку, наприклад. Ми заходимо на сайт пошуку там праці, так? Ось ми там, ну, пошукаємо Дубай, а потім ви пішли пошукати так. Ми вивчили ніякі навики, я не вірю. Наприклад, ми там добре працюємо з документами, добре працюємо з назначенням яких там зазвонів, ну, щось це таке, ось добре таке. Тут указуємо, наприклад, наше там, от хочемо підпрацювати, part-time. Тут ось entry level указуємо, що ми зовсім починашки. І ось там по всьому світу викидуються праці, на які ми можемо написати, тому що це видалена праця, і я не... Якби ось это там у Штатах некая праця, у мене там у знайомих у Пінську сидить цілий просто відділ людей, які працюють у Штатах, вони просто в пол-центрі у Штатах працюють, але вони сидять у Пінську, там все нормально. Тобто мир великий, усі працюють видалено, знову ж
калі ў нас мы не бачым тут, мы шукаем. І тут уже людзям, ну, там, заходнім у іх няма эйджызма зусім, так, калі нас тут было, ще тады чаму, напрыклад, тут не пашукаць. Але першае, што нам трэба зразумець, ці з кімсьці праконсультавацца, з чалавекам, які ўжо ў гэтай спецыяльнасці ёсць. Вось, ён вам скажа, ідзі вось сюды, вывучы вось гэта, і праз паўгады прыходзі, з табой паразмаўляецца. Вось прыходзіце, размаўляецца. Карацей, кажучы, рамкі тут у нашай галовы. Мне здаецца так, мне здаецца, ну, па ўзросту, што там было ў савецкім жыцці, там што, што там 50-60 гадоў гэта нейкая пенсія, зараз, мне здаецца, гэта так усё падрасло. Вось, не ведаю, па стане здароўя, можа быць, ці пачаму, я не ведаю. Дасць, у нас ёсць яшчэ час на адно адрамаць два пытання да Рамана, ці на некалькі рэплік ад Рамана. Насамрэч, больш цікава размаўляць з вамі, бо ну, гэта такі іншы погляд. Магчыма, прэзентацыя гэта тое, што можна паглядзець у такім больш спакойным фармаце. Ну так. Тут хочацца скарыстацца магчымасцю паглядзець на свет жывога чалавека. Ну так, магчыма. Роман, як вы лічыце, вось гэтая доля рынка IT, ну, не толькі праграмістаў, а ўвогуле, вось колькі гэта, які адсотак там тых выпускнікоў, што зараз, гэта там 30% могуць уладкавацца ў IT, 50, 100% могуць патэнцыйна ідзі ў IT. Як вы лічыце? Ну, у Беларусі зараз 250 тысяч, гэта хто працуе IT, і усе IT там у Беларусі, і ва ўсім свеце яны галодныя, яны проста набіраюць. Тут праблема ў тым, што не хапае зусім кадраў, ведаў, чым... Ну, карацей, працоўных месцаў шмат, таму што становіцца ўсё складаней-складаней, і тым больш людзей трэба, які могуць гэта абслугоўваць на ўзроўні. А калі будзе яшчэ 100 тысяч айцішнікаў, ці будзе гэта зашмат? Ні, яно лёгка з'езд, я не ведаю колькі, но... То бок, давайце ўсіх, што ёсць дзяцей у айці, мы ўсіх пераварыць? Я б сказал, давайце ўсіх дзяцей у некі інтэрнацыянальныя веды, магчыма, які дадуць магчымасць, ну, там айці не айці, але вось, я не ведаю, там, напрыклад, стаматолог гэта таксама інтэрнацыянальна, так? Ну, вось, просто каб... Напэўна, была магчымасць вашай веды прымяняць паўсюль. Таму што як там гэты свет змяняецца, ніхто там не ведае. Ну, у Беларусі гэта проста, я б сказала, напэўна, вялікі адсотак прыватнага бізнесу, так? А прыватны бізнес, ён таксама, ён перамог нейкую канкурэнцыю, ён жывы, таму, канешне, так, веды будуць актуальныя нейкія, так. Вось. Што я хацеў сказаць, дзесьці мне было перадаць вушнем штосьці. А, ну так, вось я ўжо можа сказала, каб не спяшацца распрацаваць, каб на асноўны мой пасыл, каб калі людзі там будзе паступаць, каб яны як мага пазнейшы працаваць. І ва ўніверсітэтах, каледжах сваіх выкарысталі магчымасць з'ездзіць па абмену вось, у іншую краіну, там паўгады займацца.